Бурдзюлоўская Вікторыя, вучаніца 8 Б класа сярэдняй школы нумар 1 гарадскога пасёлка Гарадзея. Змітрок Бядуля. Урывак з паэмы «Зямля». Зямля. Вялікі бязмерны абшар зямлі адкрываецца воку майму. Я падымаюся вышэй і вышэй на нейкіх крылах, з дзівам разглядаю велізарнае ўладарства зямлі. Як у казцы нясуцца перада мною шыры гэтай зямлі. Як у казцы нясуцца перада мною поры года: святая зялёная вясна, гарачае залатое лета, сытная багатая восень, бліскучая здаровая зіма. І мяняюцца фарбы, і мяняюцца віды. Усё жыве, усё рухаецца, шуміць. Зямля, маці наша, чуецца заўсёды і ўсюды тваё цёплае жыватворнае дыханне, которое мёдам па жылах разліваецца. Усе мы дзеці твае, і расліна, і жывёла, і чалавек. Усіх ты нас родзіш, усе мы жывём на табе, усіх ты нас ізноў прымаеш. І хто каранямі сваімі глыбей у зямлю стараецца ўлезці, у таго галава чуть не да самага сонейка даходзіць, у таго шчасце ракой морам расшыраецца.